Ці заблакуюць YouTube у Беларусі зноў і назаўсёды? Чым хваліцца Азаронак у першыя дні Новага года і якога генерала звольніў Лукашенка? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Адной з самых заўважных падзей гэтых выходных стала кароткая блакіроўка Ютуба ў Беларусі ў навагоднюю ноч. Сервіс адключылі ненадоўга, прыкладна на 20 хвілін. І прычына зразумелая, каб беларусы не змаглі паглядзець зварот Ціханаўскай. Праўда, ужо праз 5 хвілін пасля апоўначы Ютуб зноў запрацаваў і ўсе жадаючыя змаглі той зварот убачыць, хай і са спазненнем. Але ж самае важнае тут, што гэта было і чаго чакаць далей. Што ж, давайце паразважаем. Зразумела, што навагодняя блакіроўка гэта першая ластаўка, якая не сведчыць ні пра што добрае. Цяпер YouTube стаў адной з галоўных пляцовак камунікацыі незалежных журналістаў і блогераў з беларускай аўдыторыяй. Улады гэта таксама разумеюць і больш за ўсё баяцца, што YouTube можа сыграць сваю ролю ў выпадку нейкіх пратэстаў. Напрыклад, падчас выбараў, калі не дэпутацкіх у гэтым годзе, то падчас прэзідэнцкіх у наступным. Таму цяпер можна чакаць, што ў выпадку хоць якіх народных хваляванняў YouTube у Беларусі адключаць імгненна і ўжо не на 20 хвілін. Але ці значыць гэта, што неўзабаве варта чакаць поўнай блакіроўкі Ютуба? Вось тут ужо складанае пытанне, бо на Ютубе кормяцца і самі лукашэнкаўскія прапагандысты. Пасля таго, як сервіс зачысціў шмат каналаў расійскай прапаганды, іх месца часткова занялі беларускія дзяржаўныя каналы. Некаторыя ролікі таго ж БТ з нападкамі на Украіну ці Еўропу збіраюць на Ютубе мільёны праглядаў, і відавочна, што глядзяць іх расіяне. Таму тут, напэўна, варта сачыць за Расіяй. Калі YouTube заблакуюць там, то мільённыя прагляды ў БТ скончацца, і YouTube лукашэнкаўцам стане проста непатрэбны. І вось тады ўжо будзе варта чакаць найгоршага. Двойник Путина, оказывается, беларус. У России ёсць такі Валерый Салавей, які сам сябе называе прафесарам. Ён доктар гістарычных навук, палітолог, аналітык і шмат хто яшчэ. Вось толькі найбольш вядомы гэты Салавей не аналітыкай, а сваімі канспіралагічнымі тэорыямі, якія рэгулярна і з трэскам правальваюцца. Але ж гэта самаабвешчанага прафесара не засмучвае, і ён проста выдумляе новае. Цяпер жа у яго чарговая сенсацыя, што ў сёлетнім навагоднім звароце замест Путина выступаў яго двойнік. Прычым, па словах Салаўя, двойнік гэта нехта Яўген Васильевич, цясляр 4-го разрада з Беларусі. Па версіі палітолага-канспіролага, расійскія эліты дамовіліся, што на выбары прэзідэнта Расіі пад выглядам Путина пойдзе менавіта беларускі цясляр Яўген Васильевич, які пасля перадасць уладу сакратару Рады бяспекі Расіі Патрушаву. Праўда, ані прозвішча гэтага Яўгена Васильевича, ані нейкіх іншых падрабязнасцяў Салавей не назваў. Само сабою, усур'ёз успрымаць гэта не варта. Апошнія гады Салавей настойліва паўтараў пра тое, што Пуцін смяротна хворы, а летась дык і ўвогуле абвесціў пра яго смерць. Праўда, пасля сам жа гора-палітолог прызнаўся, што ўсё выдумаў. Таму і зараз, хутчэй за ўсё, той беларускі двойнік існуе толькі ў фантазіях так званага прафесара Салаўя. Новы год, новыя затрыманні. Сёння Азаронак пахваліўся святочным подзвігам беларускіх спецназаўцаў. Байцы «Сахар», гэта спецыяльны атрад хуткага рэагавання, у навагоднюю ноч жорстка затрымалі 4 юнакоў. Калі верыць Азаронку, хлопцы кінулі петарду пад ногі нейкім міліцыянтам, і скончылася ўсё кепска. Спецназаўцы схапілі юнакоў на аўтазапраўцы і закінулі ў бус. Там аднаго з іх паставілі на калені і прымусілі на відэа выбачацца перад міліцыянтамі. Далейшы лёс затрыманых пакуль невядомы. Пакуль Азаронак хваліцца рэпрэсіямі, іншыя лукашэнкаўцы чамусьці сінхронна пачалі хваліцца сваімі адпачынкамі на акупаваных тэрыторыях Украіны. Першы сакратар БРСМ Александр Лук'янаў выклаў свой здымак з тым жа Азаронкам з акупаванага Расіяй Марыуполя. Лук'янаў паведаміў, што летась пабываў у так званых ЛНР і ДНР, а таксама ў акупаваных частках Запорожскай і Херсонскай абласцей. А прапагандыстка БТ Ксенія Лебедзева таксама чамусьці згадала свой адпачынак. І таксама на акупаванай Расіяй украінскай зямлі. Яна выклала сваё летняе фота з Крыма і пахвалілася, што ездзіла ў Ялту.
А міністр адукацыі Іванец хваліцца тым, што ў Беларусі закрылі амаль усе прыватныя школы. У 22-м годзе ўлады ўвялі абавязковае ліцэнзіраванне. У выніку амаль усе прыватныя установы адукацыі былі закрытыя. Раней іх было больш за 30, а сёння засталося ўсяго толькі 6. І гэта на 9-мільённую краіну. Затое усе, хто застаўся, строга адпавядаюць усім патрабаванням, як рапартуе малады міністр. Але тут ад сябе дададзім. Як мінімум адна прыватная школа, якой дазволілі працу, яшчэ і фактычна звязаная з сям'ёй Лукашэнкі. Называецца яна Мінская міжнародная гімназія і адкрылася ў элітным пасёлку Дразды ў Мінску ў 20-м годзе. Па інфармацыі беларускага расследавальніцкага цэнтра, да стварэння гэтай гімназіі прыклала руку Ірына Абельская, меркаваная мама Мікалая Лукашэнкі. Абельская заснавала фірму, якая займалася той гімназіяй, а будынкі для яе узводзіла афшорная кампанія, звязаная з расійскім алігархам Гуцырыевым, які таксама вельмі блізкі да Лукашэнкі. Менавіта гэтую гімназію скончыў Мікалай Лукашенка. Цяпер жа там вучыцца дачка сярэдняга сына Лукашэнкі Дзімітрыя. Кошт навучання для простых беларусаў кусачы каля $3000 за год. Пры гэтым, як адзначалі расследавальнікі, тэхніку для гэтай нібыта прыватнай гімназіі закуплялі за грошы з беларускага бюджэта. Першы працоўны дзень і першае звальненне высокапастаўленага сілавіка. Гаворка пра генерал-маёра Віктара Лісоўскага. З 21-го года ён быў намеснікам начальніка аб'яднанага штаба АДКБ. Цяпер жа Лукашенка сваім указам яго зняў з пасады. Што стала прычынай звальнення і куды далей пойдзе генерал, пакуль невядома. Святы не святы, а барацьба з беларускай гісторыяй працягваецца. У лідзе з помніка ксяндзу, расстралянаму царскімі ўладамі, знік герб паўстання Каліноўскага. Ксёндз Адам Фалькоўскі, вядомы тым, што ў 863 годзе зачытаў маніфест паўстання супраць расійскіх уладаў і заклікаў вернікаў удзельнічаць у ім. За гэта яго расстралялі проста пры дарозе, а мясцовыя жыхары не забыліся на мужнага святара і пазначалі камянямі месца яго забойства, але стыхійны мемарыял рэгулярна знішчаўся царскімі уладамі. І то барацьба з мемарыялам, то яго аднаўленне працягваецца і па сёння. У 919 годзе на месцы забойства Фалькоўскага быў усталяваны крыж, які ў 40-м прыбралі камуністы. У 90-х жа крыж вярнулі, а ў 10-м годзе мясцовыя улады нават дазволілі усталяваць невялікі памятны камень. Цяпер жа новы эпізод. Нейкія невядомыя прыбралі з каменя герб паўстанцаў, які проста зацёрлі. Навагоднія цуды. Сёння ўначы ў Гродні 20гадовая дзяўчына выскачыла з 5-го паверха і выжыла. Пра здарэнне паведаміла мясцовая міліцыя. Па шчаслівай выпадковасці дзяўчына удала прызямлілася на казырок дома і засталася жывая. Зараз яна знаходзіцца ў бальніцы, праўда, у якім стане дакладнай інфармацыі няма. А ў Слонімі кот выратаваў сваіх гаспадароў. Сярод ночы мясцовы жыхар прачнуўся ад гучнага мяўкання свайго гадаванца. Адкрыўшы вочы, мужчына зразумеў, што ў яго гарыць кухня. Ён паспрабаваў патушыць агонь самастойна, але не справіўся. На шчасце, аператыўна прыбылі ратавальнікі. Цяпер мужчына знаходзіцца ў бальніцы з апёкамі, але жывы. Дарэчы, падобна, што ў бядзе вінаваты ён сам. Папярэдняй прычынай узгарання называюць неасцярожнасць пры курэнні. За апошнія дні адышлі адразу некалькі вядомых беларусаў. У Мінску памёр вядомы скульптор Геннадзь Буралкін. Ён аўтар помніка Міндогу ў Наваградку, манумента шахцёрскай славы ў Салігорску і суаўтар мемарыяла трагедыі на Нямізе. Буралкіну было 83 гады. А 1 студзеня памерла Ірына Рашко, вядомая майстрыха аўтарскай лялькі. Яе лялечныя феі, гномы і эльфы знаходзяцца ў музеях і прыватных калекцыях як у Беларусі, так і па ўсім свеце. Таксама стала вядома пра смерць маладога футбаліста Олега Малчанова. Ён гуляў за Полацк і Асіповічы. Апошнім часам быў у складзе дублёраў Новаполацкага Нафтана. Малчанаву было ўсяго толькі 34 гады. Што з ім здарылася, пакуль не паведамляецца. Стала вядома пра жудасны прысуд для былога беларускага вайскоўца. Гаворка пра 31гадовага мінчука Паўла Кучынскага. Яго затрымалі яшчэ ў верасні 22 года. Тады сілавікі ўзялі больш за дзесятак інкасатараў, якіх падазравалі ў абразе Лукашэнкі. У выніку, праўда, скончылася надуманымі абвінавачваннямі ў непадпарадкаванні міліцыі і суткамі. То бок няшчасным інкасатарам проста не знайшлі, што прышыць. Але ж Кучынскага пакінулі пад вартай, і пасля пачаліся загадкавыя падзеі.
Былыя сілавікі з Байпол заяўлялі, што беларускія спецслужбы вырашылі выкарыстаць Кучынскага і катаваннямі прымусілі удзельнічаць у правакацыі, а канкрэтней звязацца з Байполам і прапанаваць ім свой удзел у акцыях прамога дзеяння, прасцей кажучы, у дыверсіях. Тады гэта скончылася нічым, але цяпер прайшоў суд. Паўла Кучынскага абвінавацілі аж па 7 артыкулах крымінальнага кодекса, сярод якіх і здрада дзяржаве і удзел у тэрарыстычнай арганізацыі. Вырак вельмі жорсткі – 19 гадоў калоніі ва ўмовах узмоцненага рэжыму. Беларускія навукоўцы хваляцца новымі тэхналогіямі. Яны распрацавалі тэхналогію друку на 3D-прынтары котлет і іншых мясных прадуктаў, якая дазваляе не выкарыстоўваць хімічныя дадаткі. Вынік выглядае як звычайныя прадукты, але і выгляд, і нават смак і склад можна мяняць у наладах. У ідале чакаецца, што харчовы 3D-прынтар будзе стаяць недзе, напрыклад, у рэстаране, і для кожнага кліента змогуць надрукаваць страву пад яго індывідуальныя патрэбы. А дробныя лукашэнкаўскія чыноўнікі апошнім часам бяруць яго прыклад і таксама запісваюць навагоднія віншаванні. Змест іх – ураджай, вайна і немцы. У 24-м годзе выглядае гэта ўсё, скажам так, ці то сумна, ці то камічна. Журналісты гомельскага партала «Флагшток» склеілі некалькі такіх віншаванняў у адно, і атрымалася то, што атрымалася. Уходящий год внес в нашу жизнь много ярких событий и оставил добрый след в славной летописи района. Еще не все захоронения вскрыты, еще не всех жертв фашистской оккупации мы похоронили, еще не все архивы изучены и не всю правду мы до вас донесли. Зыряне активно принимали участие в авто- и велопробегах, высаживали лес, закладывали памятные аллеи. А уже в ноябре, 80-ю годовщину освобождения от немецко-фашистских захватчиков, отметил город Гомель. В 2024 году нас также ждет череда торжественных мероприятий и запоминающихся событий, главное из которых – 80-я годовщина освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков. Введены в эксплуатацию новые молочно-товарные комплексы предприятий Слободское имени Ленина и Козинки Агро. Гордимся нашими комбайностроителями, чья техника добралась до стран Африки. И в этом году помогла собрать рекордный для Зимбабве урожай. Выросло промышленное производство, построено жилье, собран урожай. Нас ждет масштабная электоральная кампания. Мы должны быть активными, неравнодушны к этому вопросе. До гаранта безопасности и оберега Беларуси нашего президента. И на этом пути только единство и сплоченность всего коллектива позволяет добиваться побед. Ради нашей страны. С новым 2024 годом. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.